Лабараторная работа нумар 7. Праверка умовы раўнавагі рычага. Абсталяванне. Рычаг здымны з восью, штатыў, набор грузаў масай 100 грам кожны, дынамометр. У штатыве замацаваны рычаг з кручкамі. Рычаг верціцца вакол восі, якая праходзіць праз яго цэнтр. З аднаго боку ад восі вярчэння падвешваем 2 грузы, а з другога боку 1. Перамяшчаючы кручкі з грузамі, дабіваемся гарызантальнай раўнавагі рычага. Модуль сілы F1 роўны модулю вагі 2 грузаў. Прымаючы G роўным 10 метраў на секунду ў квадраце, атрымліваем значэнне сілы F1 2 ньютоны. Вымяраем даўжыню пляча L1 сілы F1. Модуль сілы F2 роўны модулю вагі аднаго груза. Тады значэнне сілы F2 1 ньютон. Вымяраем даўжыню пляча L2 сілы F2. Вылічыце адносіны даўжынь плячэй і модулей сіл. Параўнайце іх паміж сабой. Вылічыце значэнні момантаў кожнай з сіл. Параўнайце гэтыя моманты сіл паміж сабой. Працягнем дослед. Прытрымліваючы рычаг рукой, перамяшчаем кручок з адным грузам на 10 см. Рычаг выходзіць са становішча раўнавагі. Перамяшчаем кручок з 2 грузамі, каб аднавіць гарызантальную раўнавагу рычага. Зноў вымяраем даўжыню пляча L1 сілы F1. Затым вымяраем даўжыню пляча L2 сілы F2. Вылічыце адносіны даўжынь плячэй і модулей сіл. Параўнайце іх паміж сабой. Вылічыце значэнні момантаў кожнай з сіл. Параўнайце гэтыя моманты сіл паміж сабой. Зрабіце вывад пра ўмову раўнавагі рычага. Ускладнім дослед, выкарыстоўваючы дынамометр. Прытрымліваючы рычаг рукой, перамяшчаем кручок з грузамі на 10 см да краю рычага. З другога боку ад восі вярчэння рычага размяшчаем свабодны кручок на адзнацы 10 см. Чапляем дынамометр за гэты кручок і, утрымліваючы дынамометр у вертыкальным становішчы, усталёўваем рычаг гарызантальна. Вызначаем паказанні дынамометра F3 і даўжыню пляча гэтай сілы. Вымераем даўжыню пляча L1 сілы F1. Вылічыце моманты кожнай з сіл. Параўнайце момант сілы M1 і суму момантаў сіл M2 і M3. Ці можа рычаг знаходзіцца ў раўнавазе пад дзеяннем 3 і больш сіл? Ці мае значэнне ў дадзенай рабоце сіла цяжару рычага? Чаму?